Нарыхтоўка травяністых кармоў у гаспадарцы 50 гадоў кастрычніка ўжо ідзе звыш тыдня. Халодная вясна ўнесла свае карэктывы, але гэта не значыць, што патрэбна працаваць у паскораным рэжыме. Вопытныя аграрыі ведаюць, што хуткасць можа каштаваць якасці. Бо занадта ранняя нарыхтоўка – гэта недабор пажыўных кампанентаў, а ў далейшым мінусавыя паказчыкі па малаку. У гаспадарцы 50 гадоў кастрычніка вопытныя спецыялісты ўсё ўзважылі і далі каманду «можна». У 50 гадоў кастрычніка і спосаб сяўбы даволі цікавы. Гаспадарка – адна з нямногіх, хто абраў для сябе палосны спосаб. За бялковую складаючую такога корму адказвае свірэпіца, а азімае жыта ўзбагачае яго цукрамі. Яшчэ адзін найважнейшы інгрэдыент ідэальных кансерваў для кароў – кансерванты, якія ўносяцца адразу ж пасля ўборкі травы з палёў. Работы па травах першага ўкосу пачалі ўсе раёны вобласці. Ключавы фактар поспеху – не ўпусціць момант. Убраць трэба своечасова, калі расліна дасягнула піка сваёй каштоўнасці. Навіта таму працэс павінен быць адладжаны. У гэтым ланцужку ад поля да фермы не павінна быць слабых месцаў. Ад працы кожнага залежыць агульны поспех. Адны косяць, іншыя сушаць, трэція збіраюць, чацвёртыя адвозяць, а яшчэ трэба сабраны ўраджай захаваць. Сёння кожная хвіліна на вагу золата. Аграрыі выкарыстоўваюць светлавы дзень па максімуме, каб зялёная маса не пераспела і не намокла. Любая дробязь у полі можа зімою адбіцца на прыбаўленнях у вазе і надоях.